Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Да моладзі». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сяргей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Я не такі». Хтосьці сказаў, што на кончыку сённяшняга дня ёсць дзіўнае заўтра. Яно злучана з Хрыстом, царквой і хрысціянствам. У першай кнізе царстваў мы знаходзім гісторыю пра тое, як адна габрэйская маці на імя Ганна прывяла свайго сына Самуіла ў храм. Не на экскурсію, назаўжды. Хлопчык дапамагаў мясцоваму святару. Днямі займаўся звычайнымі і незвычайнымі справамі, але адным вечарам з ім адбылася неверагодная падзея. Ён пачуў голас. Ён падумаў, што яго кліча святар Ілій. Хлопчык не прыкінуўся спячым. Ён 3 разы бегаў да святара, а калі нарэшце Ілій зразумеў, што адбываецца, то загадаў хлопчыку вярнуцца і параіў: «Калі пакліча цябе той, які кліча, ты скажы: кажы, Господзе, бо чуе раб твой». З Самуілам пачаў размаўляць Бог. Гэтыя адносіны працягваліся ўсё жыццё Самуіла і прывялі ізраільскі народ да духоўнага аднаўлення. На памяць прыходзяць словы з псалма пад нумарам 26. «Сэрца маё кажа ад цябе, шукайце аблічча майго, і я буду шукаць аблічча тваё, Господзе». Самае каштоўнае, што мы можам мець, гэта жывыя адносіны з Богам. Але дзе мне сустрэцца з ім? Дзе мне знайсці ягоны твар? Калісьці ізраільскаму прароку Іллі Фісвіцяніну Бог адкрыўся незвычайным вобразам. Не ў моцным ветры, не ў землятрусе, не ў агні, як магчыма чакаў Ілля, а ў ціхім павевы ветра. Іншымі словамі, у цішыні. Бог даволі часта дзейнічае таямніча. Ён можа быць там, дзе мы і не ўяўляем сабе яго ўбачыць. Напрыклад, сярод людзей, сярод настаўнікаў, сярод сяброў, сярод сваякоў і нават сярод цяжкасцяў. З самага нараджэння і да старасці перад намі паўстаюць цяжкія пытанні. Раней я думаў пра тое, як дамовіцца з мамай і пакатацца на веласіпедзе, як лепей выступіць на спартыўных спаборніцтвах. Потым перад намі паўстаюць больш сур'ёзныя выклікі, няпростыя адносіны з аднакласнікамі, праблемы са здароўем, цяжкасці ў адносінах з бацькамі і сваякамі, вучоба, праца, вяселле, дзеці. Здаецца, усё гэта на тым ці іншым этапе выбівае нас з каляніны, пазбаўляе сілаў. На нейкай з гэтых сцяжынак з'яўляецца жаданне ці неабходнасць знайсці Бога. Мы стамляемся, і нам трэба дапамога. Калі ў вас ёсць пытанне, лепшыя адказы – Евангелие і Ісус. За 41 год свайго жыцця лепшых сродкаў і лекаў я не ведаю. Але ў Бога для мяне і вас ёсць тое, чаго няма больш нідзе – аперацыя на сэрца. Што можа дапамагчы апынуцца мне ў яго аперацыйнай? Адна гісторыя з Новага Запавету. Яе запісаў евангеліст Лука, 18 раздзел з 10 па 14 вершы. Яна пра 2 людзей. Паслухайце. 2 чалавекі ўвайшлі ў храм памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: «Божа, дзякую табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, крыўдзіцелі, блудадзеі, альбо як гэты мытнік. Пашчуся 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю». А мытнік, стоячы воддаль, не адважваўся нават падняць вочы да неба, але, б'ючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будзь міласэрны да мяне, грэшніка». Кажу вам, што гэты пайшоў у дом свой апраўданы болей, чым той. Бо кожны,
Хто узвялічвае сам сябе, паніжаны будзе, а хто паніжае сябе, узвысіцца. Ісус умеў распавядаць гісторыі. Ён быццам маляваў карціны. Мы можам лёгка ўявіць сабе гэтых людзей. Фарысей. Дзе і як не ў храме яму быць? Гэта пабожны габрэй. Ён лічыў, што малітва ў храме мае адмысловую сілу, таму, як правіла, прыходзіў туды о 9, о 12 і о 15 гадзінах. Фарысеі былі прыхільнікамі закону, іх паважалі. Сярод іх Нікадзім, Іосіф Арымафейскі, Гамалііл. Мытнік. А вось гэты чалавек прамая супрацьлегласць першаму. Слуга рымлянаў, чалавек, якога пагарджалі габрэі. Такім ніхто не давяраў, ім нават нельга было выступаць сведкамі на судзе. Храм – апошняе месца, дзе яго жадалі бачыць. Але ў Бога ўсё інакш. Ён прымае сэрца, якое шукае яго. Евангелие мае дзіўную сілу. Яно перамагае зло ў сярэдзіне чалавека. Кожны з нас здольны на злы ўчынак. Думка, слова, справа. Усё дрэннае адбываецца ў сэрцы. Наша жыццё знутры вонкі. Сэрца, якога дакрануўся Господ, здольнае на новыя дзіўныя ўчынкі. Гэтаму ёсць доказы вакол нас і, канешне, ў Бібліі. Я даволі часта думаю, кім мог быць той мытнік з храма. Можа, Закеем, начальнікам мытнікаў з Ерыхона. Наступны раздзел распавядае пра яго. А можа, Мацвеем Левіем, аўтарам аднаго з Евангеляў. Такім чынам, у храме нашы два героя. Рознымі словамі, але яны казалі Богу аднолькавае: «Я не такі». Фарысей казаў Богу: «Я добры», а ён, мытнік, дрэнны. Такія думкі ад д'ябла. Яму не трэба, каб мы былі апошнімі грэшнікамі. Нам досыць быць першымі праведнікамі. Пераканаць нас у тым, што мы лепшыя за іншых, дасягнуць шмат. Паглядзіце на фарысея. Паслухайце не тое, што ён кажа, а пра што ён моліцца. Ён задраў духоўны нос. Ва ўласных вачах ён выдатнік. Ён думае, што падобнага на яго складана знайсці. Ён быццам моліцца: «Цябе, Господзе, са мной пашчасціла». Яго праблема ў тым, што ён параўноўвае сябе з людзьмі. І вось тут усякі чалавек трапляе ў пастку. Калі я лепшы за яго, у мяне чарвячок гонару. Калі ён лепшы за мяне, у мяне чарвячок зайздрасці. І тое, і другое трагедыя. Мытнік казаў Богу: «Я дрэнны, а ты, Господзе, добры». Такія думкі ад Господа. Прызнаць сваю праблему, зрабіць крок наперад. Сказаць, што ты грэшнік, не сорамна. Сорамна заставацца ў грахах. Ён стаіць у далечыні. Мытнік б'е сабе ў грудзі і паўтарае: «Я грэшнік». А яшчэ ён ведае галоўнае – сапраўдная літасць у Бога. Трэба аддаць належнае гэтаму чалавеку, таму што ён параўноўваў сябе з Богам. Ён бачыў свае праблемы і шукаў іх рашэння не на зямлі, а ў Господа. Гэта была сапраўдная сустрэча грэшнага чалавека і поўнага літасці Бога. Давайце прыгадаем прачытаны тэкст. Ісус зрабіў падсумаванне гэтай гісторыі. «Кажу вам, што мытнік, а не той фарысей, пайшоў дамой апраўданым, бо кожны, хто узвялічвае сам сябе, паніжаны будзе, а хто паніжае сябе, узвысіцца». Сябры, параўноўвайце сябе з іншымі, каб стаць лепей. Параўноўвайце сябе з Богам, каб стаць іншымі. На падставе гэтай гісторыі я жадаю навучыць вас адной простай малітве. Назавем яе малітва мытніка. Господзе, я не такі перад табой. Даруй. Гэта дакладныя словы для сапраўднай сустрэчы з Богам. Я с душою усталой, больной, пред тобой повергаюсь, Бог мой, сокрушаю, что жизнь загубил,
и богатства Твои расточил. Я устал от блужданий во тьме, в пустоте без зорниц, без рассвета, и в исканиях пришел я к Тебе. От Тебя ожидаю ответа. Помоги мне, Создатель земли, уврачуй Ты меня от греха, моей скорби великой внемли, и пошли избавление от зла. Словно горы грехи давят грудь, и болит мое сердце безмерно. О, направь меня, Боже, на путь смирения, правды и веры. Истерзалась в страданиях душа, только плакать хочу пред Тобой. И я жду, мой Господь, о, когда истомленной душе дашь покой. Словно горы грехи давят грудь, и болит мое сердце безмерно. О, направь меня, Боже, на путь смирения, правды и веры. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.